Традыцыя ўпрыгожваць ялінку насамрэч хрысціянская, а не светская. І кожны элемент дэкору мае сваё асаблівае значэнне. Напрыклад, адкуль узялася форма вянка? Ці для чаго нам лямпачкі-гірлянды? Ці вось гэта фігурка? Штосьці вам нагадвае? А калі перакуліць яе вось так, што гэта за літара? Пра гэтыя і іншыя сімвалы раства распавяду вам сёння падрабязна, а таксама раскажу, чым былі адметныя тыя часы, калі нарадзіўся Ісус. І абавязкова параю, што ўсёй сям'ёй паглядзець на раство. Запрашаю на утульную тэрыторыю жанчын надзеі. Жанчыны надзеі. Вітаю, дарагія дзяўчаткі! Я, Тацяна Немчанінава, віншую вас ужо блізка свята нараджэння Хрыстовага. Мы пагаворым пра яго сімвалы, пра некаторыя падзеі тых часоў і пра наша сённяшняе іх успрыманне. Знойдзем, чым узняць настрой і дзе здабыць супакой. Я распавяду, адкуль з'явілася традыцыя ставіць ялінку, што сімвалізуе імбірны чалавечак і карамельны лядзяш, для чаго мы вывешваем агеньчыкі і зорку, адкуль пайшло скарочанае слова «іксмас» і навошта дарыць падарункі на раство. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для цела. Я ведаю, што цяпер многія святкуюць раство як светскае свята, гірлянд, падарункаў, Дзеда Мароза і распродажаў. За ўсім гэтым губляецца ці адмыслова адмаўляецца асноўны сэнс свята. Але паверце, за кожным атрыбутам нязменна стаіць Хрыстос, нават калі вы пра гэта не ведалі. Чырвона-белыя карамелькі, зробленыя ў форме кійка, гэта не што іншае, як пастушыны кій, які дае адсылку на пастухоў, што ўбачылі бэтлеемскую зорку і прыйшлі пакланіцца немаўлятку Ісусу. Гэтыя цукеркі ў 17 стагоддзі прыдумаў кіраўнік дзіцячага хора ў нямецкім Кёльне. Ён ніяк не мог утаймаваць непаслухмяных дзетак падчас служэння. Тады ён папрасіў кандытара зрабіць для іх цукеркі, якія нагадваюць пра пакланенне пастухоў маленькаму Ісусу. Дарэчы, цукеркі спрацавалі, дзеці супакоіліся, а сабор напоўнілі гукі малітвы. Першапачаткова карамелькі былі белымі. Чырвоныя палоскі на іх з'явіліся падчас англійскай рэвалюцыі, калі пурытанскія ўлады забаранілі святкаваць раство. Салодкія кіёчкі сталі сімвалам супраціву і апазнавальным знакам для сваіх. 3 тонкія чырвоныя палоскі сімвалізавалі Троіцу, а 4-я шырокая – кроў Хрыста, пралітую на крыжы. І вось яшчэ скажу вам, што пра карамельку ў форме кійка, калі перакуліць яе дагары нагамі, мы атрымаем першую літару імя Jesus. Дарэчы, пра імёны. Многія абвінавачванні ў тым, што раство губляе хрысціянскі сэнс, датычаць скарочанай назвы «іксмас». У слове «Christmas» выразна гучыць, а пішацца яшчэ выразней «Christ» – «Хрыстос». І калі гэту частку слова замяніць адной літарай «X», падаецца, што ўзгадванне Господа выдалена. Але не! X – гэта першая літара імя Хрыста ў грэцкай мове, на якой і напісаны новы запавет – «Христос». Суфікс «мас» паходзіць ад старажытна-ангельскага слова «меса» ці «хлебаламання». Такім чынам, слова «іксмас» злучае 2 абсалютна царкоўныя паняткі. Дарэчы, гэта абрэвіятура не сучасная прыдумка. Слова «іксмас» пачалі выкарыстоўваць яшчэ ў 16 стагоддзі, а сама літара «Х» для абазначэння імя Хрыстовага выкарыстоўваецца з пачатку 12 стагоддзя.
Першую расцвяную ялінку ў сваім доме паставіў бацька рэфармацыі, нямецкі багаслоў Мартин Лютер. Ён шпацыраваў па лесе напярэдадні Раства 1513 года. Захоплены прыгажосцю заснежаных дрэў, сёк адну елку і прынёс дадому. А да гэтага немцы ставілі на свята драўляную пірамідку і клалі пад яе падарункі. Жывая ім спадабалася больш. Так ялінка стала сімвалам вечнага жыцця і распаўсюдзілася па Еўропе. А да канца 17 стагоддзя стала калядным сімвалам ва ўсім свеце. Дарэчы, у Савецкім Саюзе, дзе жорстка змагаліся з хрысціянскай верай, камуністы забаранілі ялінку менавіта як сімвал рэлігійнай прапаганды. З 1929 года Раство было пад забаронай. Новы год таксама адмянілі як буржуазнае свята, але яго вярнулі праз 6 гадоў разам з ялінкай. На адноўленым святкаванні новага 1936 году упершыню з'явіўся новы герой свята – Дзед Мароз. Не такі ён выходзіць і стары. Людзі тады так сумавалі па святах, так узрадваліся, што яны адрадзіліся, што не заўважылі падмены. Расцвяная ялінка стала сімвалам Новага году, а Мароз замяніў Ісуса. Раство рэабілітуюць толькі пасля распаду Савецкага Саюзу. Але Новы год так замацуецца за гэты час, што нараджэнне Хрыстовае для многіх стане другасным святам. Бэтлеемскую зорку, тую самую, што ўзышла на небе падчас нараджэння Ісуса і паказвала шлях да яго пастухам і мудрацам, прыдумаў вешаць на макушку ялінкі таксама Мартин Лютер. Гэта было самае першае ўпрыгожванне самай першай каляднай ялінкі. Зорка была шасціканцовая. Яе камуністы замянілі на чырвоную пяціканцовую і надалі зусім іншае значэнне. Але першакрыніца нікуды не знікае. Апранаючы зорку на верхавіну сваёй хатняй елкі, мы славім немаўлятку Ісуса і шукаем праз яе шлях да яго. Імбірны пернікавы чалавечак таксама з'явіўся ў 16 стагоддзі, але ўжо не ў Германіі, а ў Англіі. Кажуць, што фігурка сімвалізавала Ісуса, а спецыі ў рэцэпце – гэта заморскія дары мудрацоў. Памятайце, што мудрацы – гэта кіраўнікі іншых краін, якім анёл прамовіў пра нараджэнне збаўцы. Яны здалёк прыйшлі пакланіцца яму. І прыйшлі не з пустымі рукамі. Яны прынеслі нованароджанаму вельмі дарагія рэчы, якія ён пакуль не мог ні скарыстаць, ні ацаніць на той момант. Але падарункі былі актам прызнання і ўшанавання. Золата, ладан і смірна сталі правобразамі таго, што сёння мы дорым падарункі на Раство таму, хто для нас важны і дарагі. Дзяўчаткі, прызнавайцеся, хто сам зрабіў хваёвы вянок, а хто набыў ужо гатовы. У любым разе, мы любім аздабляць дом вянкамі і з радасцю вешаем іх на ўваходныя дзверы ў чаканні свята. Чаму менавіта такая форма? Узгадайце, у якой біблійнай гісторыі ёсць вянок? Так. Перад Галгофай на галаву Ісуса апранулі цярновы вянок. Гэта быў куст з доўгімі вострымі шыпамі. Яны ранілі галаву і твар Ісуса. Гэта былі дадатковыя здзекі з яго. Цярновы вянок, як і крыж, стаў сімвалам пакутаў нашага збаўцы. Ён, адзін і бязгрэшны, добраахвотна выбраў боль за нашыя з вамі грахі, каб мы не былі на гэтым месцы. І вешаючы прыгожы расцвяны вянок у сябе дома ці на працы, мы ўзгадваем, для чаго немаўлятка Ісус прыйшоў у гэты свет. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым. Напэўна, з усіх калядных упрыгожванняў больш за ўсё я люблю гірлянды. Мне падабаецца мяккае жоўтае святло. Я яшчэ доўга не прыбіраю лямпачкі пасля свята. Яны супакойваюць і даюць надзею. Але гірлянды мы не запальваем днём, праўда? Калі светла, яны нябачныя. Лямпачкі патрэбныя тады, калі вакол цёмна.
Пра нараджэнне Ісуса ў Бібліі сказана: «Народ, які сядзеў у цемры, убачыў святло вялікае. І тым, што сядзелі ў краіне і ценню смерці, святло зазяла». Калі б наш свет быў бязгрэшным, прыход Ісуса не меў бы сэнсу. Ён, Божы Сын, спусціўся з нябёс на сапсаваную зямлю, каб асвяціць яе сваёй прысутнасцю, каб даць нам шанец разгледзець святло і пайсці за ім. І святло ў цемры свеціць, і цемра не агарнула яго. Гэта словы пра Ісуса з Евангелія ад Яна. І гірлянды на вокнах і ялінцы нагадваюць нам пра святло Господа. Ён свеціць, Ён робіць бачным нябачнае. Ён наш маяк і арыентыр. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына, прадмова да Бібліі. Лекі для душы. Ісус нарадзіўся ў цяжкія часы. Яго краіна была акупаваная Рымскай імперыяй і звалася яе правінцыяй. Улады не дбалі пра народ, ні імператар, ні цар. Людзі былі ў разгубленасці і пакутах. Больш за тое, сям'я, у якой нарадзіўся Ісус, была беднай. І нават яшчэ не склалася. Як толькі яго бацькі заручыліся, выявілася, што Марыя цяжарная ад Духа Святога. Думаю, гэта няпростая навіна ўплывала на іх адносіны нават пасля прыходу анёла і прыняцця сітуацыі.
Цар Юдэі Ірад Вялікі быў раўнівым і жорсткім валадаром. Ён чуў старажытнае прароцтва, што ў гэтых мясцінах у той час мусіў нарадзіцца валадар, які збавіць народы. Ірад па-свойму разумеў гэта прадказанне і разглядаў як пагрозу сваёй уладзе. Ён у што б ні стала хацеў знішчыць канкурэнта. Ірад загадаў забіць усіх немаўлят ад 0 до 2 гадоў. Толькі ўявіце сабе масавае дзетазабойства ні за што ні пра што. Голас у раме чутны, плач і галашэнне, і лямант вялікі. Рахель плача па дзецях сваіх і не хоча суцешыцца, бо іх няма. Больш за тое, Ірад прымае мудрацоў, дыпламатаў іншых краін, якія таксама чулі прароцтва і прыйшлі пакланіцца немаўлятку Ісусу. У іх ёсць навігатар, зорка, якая вядзе да народжанага валадара. Ірад дасылае іх у разведку і просіць потым вярнуцца і расказаць яму пра месца, дзе знайсці немаўля. Нібыта ён таксама хоча пакланіцца яму. Але ж сам задумаў забіць. Мудрацы нічога не падазраюць, але у сне Бог папярэджвае іх вярнуцца ў свае краіны іншым шляхам і больш не заходзіць да Ірада. Які шанец быў у маладой беднай сям'і сярод разгубленага грамадства акупаванай краіны схаваць незвычайнае дзіця ад азлобленага цара? Мяркую, Язэп з Марыяй самі мала што разумелі і былі ў фрустрацыі, і верагоднасць страціць маленькага Ісуса была 9 з 10. Гэта па чалавечых мерках. Але гэта быў Божы план. І 10 з 10, што ніхто і нішто не зможа яму перашкодзіць. Бог прадугледжвае ўсё і праводзіць новаспечаную сям'ю міма ўсіх небяспек. Ён пасылае сон замежным мудрацам, папярэджвае Язэпа з Марыяй і адпраўляе ў эміграцыю. Гэта ў часы, калі не тое, што інтэрнэту, газет не было. Потым Бог такжа прамовіць Язэпу ў сне, што Ірад памёр, і высылка скончылася. Устань, вазьмі дзіцятка і маці ягоную і ідзі ў зямлю Ізраіля, бо памерлі тыя, што шукалі душы дзіцяці. Так жа і ў нашым жыцці Бог вядзе нас і праводзіць міма ворагаў і перашкод, калі мы падпарадкоўваемся яго плану. Адзінай апорай для маладых бацькоў Язэпа і Марыі ў гэтай сітуацыі быў поўны давер Богу. Яны былі простыя, напэўна, нават непісьменныя людзі, нічога не ведалі пра Божы план і сваю ролю ў ім, але іх сэрцы былі ў пакоры Господу. Раз ён так сказаў, значыць, так і зробім. Гэта ўратавала жыццё і ім, і Ісусу, і нам з вамі, дарагія дзяўчаткі, бо праз Ісуса Хрыста мы атрымалі прабачэнне і вечнае збаўленне. Давайте ж разам падзякуем яму за гэта. Драгі Ісусе, я віншую цябе з днём народзінаў і хачу падарыць табе сваё сэрца. Божа, дзякуй, што ты ідэальны прыйшоў у гэты недасканалы свет і не патрабаваў ад яго палаца, трона. Ты нарадзіўся ў брудным хляве, цябе хацелі забіць з самага нараджэння. Табе на выніку здрадзілі і прыкалацілі да крыжа, і ты ведаў, што так будзе, ужо немаўлём у пялюшках. Ісусе, я дзякую за тваю ахвяру і любоў. І нягледзячы на ўсе пакуты, што табе давялося прайсці ад самага нараджэння, я радуюся. Маё сэрца перапаўняе радасць твайго нараджэння. І я прашу цябе, каб нічога ў гэтым жыцці не скрадала яе. Дапамажы мне фокусавацца на сэнсе твайго нараджэння. І няхай усе расцвяныя атрыбуты дапамагаюць нам ствараць настрой і сапраўды думаць пра цябе. Господ наш адзіны, слава табе і хвала, Ісус Христос, з днём нараджэння. Радость великую верные мают, силы небесные гимны спевают. Царь народился, сквозь чутки пошли. Слава Богу, в небе, мир на земле. Слава, слава, слава Богу, в небе, мир на земле. Слава, слава, Царь народился Христос.
ён свой народ з-пад прымусу. Радасць анёлы усім принесли. Слава Богу, в небе, мир на землі. Слава, слава, слава Богу, в небе, мир на землі. Слава, слава, цар народився Христос. Мудрые убачили зоркие з'явлення, що обвящало Христа народження. З тихой покорой, з дарами прийшли, ка поклониться цару сей землі. Слава, слава, слава Богу, в небе, мир на землі. Слава, слава, цар народився Христос. Радость великую верные мають, силы небесные гимны спевают. Цар народился, сквозь чутки пошли. Слава Богу, в небе, мир на землі. Слава, слава, слава Богу, в небе, мир на землі. Слава, слава, цар народився Христос. Слава, слава, слава Богу, в небе, мир на землі. Слава, слава, цар народився Христос. Скарбонка. Дарагія дзяўчаткі, мы набліжаемся да раства, і я ведаю, што гэта асаблівы час, не толькі ў духоўным плане. За ім стаіць шмат падрыхтоўкі, клопатаў, бегатні і нават стомленасці. Аздаблення, закупы, рэпетыцыі, дзіцячыя святы, спісы, планы забіраюць на сябе шмат увагі, і мы губляем галоўнае. Не забываем пра сэнс раства, але перастаем адчуваць яго. Свята становіцца традыцыяй. Нават калі ты вытрымала гэты марафон і ўсё зрабіла правільна, унутры чагосьці не хапае. У такім разе паглядзі кіно. Найлепшае каляднае прадстаўленне ў свеце. Фільм зняты па кнізе ў 2024 годзе. Гэта гісторыя пра тое, як сацыяльна небяспечныя дзеці-хуліганы трапілі ў калядную пастанову ў царкве. Як праз гэта іх перавыхоўвалі, але па факце моцны духоўны урок атрымалі не толькі невыносныя хердманы, але і ўсе прыхажане, якія лічылі сябе правільнымі і праведнымі. Жанчыны надзеі. Акрамя асноўнай сюжэтнай лініі, мяне кранула такое пытанне. Пастанову пра нараджэнне Ісуса ставілі ў гэтым гарадку ўжо 75 гадоў. І яна была асноўнай падзеяй для ўсяго насельніцтва. Важна было захоўваць традыцыю. І з аднаго боку удзельнікі імкнуліся зрабіць усё так жа, як заўсёды, а з іншага прагнулі нечага новага. Так часта бывае, калі вока замыльваецца і старое становіцца нежывым. Нашы сэрцы халадзеюць, і мы перастаем адчуваць. Але навошта нешта змяняць, калі старое камфортнае, звыклае? Для таго, каб пайсці ў новае перажыванне, патрэбна смеласць і нейкі час пакутаў, страху, пошукаў навобмацак. На пачатку знакамітае расцвянае прадстаўленне героі фільма называюць важнай традыцыяй. Не перажываннем, не напамінам, а традыцыяй, закасцянелай і пазбаўленай эмоцый. І гэта надзвычай важна для іх. Яны рэўнасна чапляюцца за старое, але яно зжыло сябе. І калі нечаканым чынам у традыцыю прыходзяць змены, гэта ўсіх палохае. Голас маленькай дзяўчынкі за кадрам кажа: «Я баялася, што ўсё будзе як заўсёды, а цяпер я была гатовая аддаць усё, каб было як заўсёды». Гучаць словы «прадстаўленне» — гэта святое. І яны здзіўляюць саміх жа герояў фільма. Ці правільнае гэта стаўленне да раства, да жыцця, калі ўсё, што ёсць святога, гэта дзіцячая пастаноўка, традыцыі і збор сродкаў. Малыя асацыяльныя хердманы, канешне, нікудышныя акцёры і пагражаюць заваліць усё прадстаўленне. Да таго ж яны ніколі не чулі гісторыю пра нараджэнне Ісуса.
Але нешта ў гэтай гісторыі прымусіла іх слухаць кожнае слова. Увесь сэнс у тым, што Ісус нарадзіўся для хердманаў, гэтак жа, як і для нас. Мы ўпусцім галоўнае, калі выганем іх. Пакуль гэта разумее толькі адзін чалавек, рэжысёр пастаноўкі. Але з гэтага моманту пачынаецца асэнсаванне біблійнай гісторыі і непісьменнымі хердманамі, і тымі, хто шмат разоў чытаў пра раство ў нядзельнай школе і неаднаразова граў яе герояў. Раней прадстаўленне магло атрымацца толькі без хердманаў, а цяпер вось толькі з імі. Так адвага вырашыцца на нешта новае перамяняе страх паразы на адкрыццё, на перажыванне нязведанага, ачышчае ад старых схем і вызваляе сэрца з жалезных кайданоў. І тады адбываецца цуд. Вы ўбачыце яго і зможаце перажыць разам з героямі фільма найлепшае каляднае прадстаўленне ў свеце. Скарбонка. Дарагая дзяўчынка, тваё раство не павінна быць ідэальным. Калі ты не паспяваеш паставіць ялінку, павесіць гірлянду, не маеш сіл на салаты і адбіўныя, не хочаш выбіраць падарункі, дазволь сабе не рабіць гэта. Атрыбуты раства нагадваюць нам пра нараджэнне збаўцы, але яны не ёсць яго галоўнай сутнасцю. Ісус не пакрыўдзіцца, калі ты не прыбярэш кватэру. Ён нарадзіўся ў стайні для жывёл. Замест утульнай люлечкі з балдахінам яго паклалі ў кармушку для жывёл. Брудную, смярдзючую, зусім не гігіенічную. Так Бог прыйшоў у свет, не падрыхтаваны да яго нараджэння. Але ён зрабіў тое, для чаго прыйшоў. Ён да канца спраўдзіў план нябеснага айца, падарыўшы нам вечнае жыццё і адкупленне грахоў. Ісус нарадзіўся, дарагая дзяўчынка, незалежна ад таго, паспела ты падрыхтаваць падарункі ці не, павесіла ліхтарыкі ці не, яго святло ўжо заззяла для нас, для цябе, для мяне. І гэта наш галоўны падарунак на раство. Я, Тацяна Немчанінава, віншую цябе з Божым нараджэннем і зычу прыняць гэту падзею чыстым сэрцам. Дасканалы Ісус прыйшоў у гэты свет, каб быць побач з табой. Найлепшае каляднае прадстаўленне ў свеце паставілі ў горадзе Эмануіл. Гэта імя Ісуса перакладаецца як «Бог з намі».